Шчасце – гэта вялікая сям'я, кажуць Віталь Іваноў і Ларыса Валітава. Год таму у іх з'явілася адразу 5 хлопчыкаў і дзяўчынак розных узростаў і з рознымі лёсамі. Дзеці, якія засталіся без апекі бацькоў. Какие-то поступки совершаешь вместе? Когда понимаешь, что ты кому-то нужен. Счастье, когда мы целая семья, когда всем друг другу помогаем. За 12 месяцаў па словах новых мамы і таты было рознае. Але галоўнае, на іх погляд, гэта чуць адзін другога і знаходзіць паразуменне ў любой ситуации. Счастье в заботе. Счастье в том, что есть чем заниматься. Ну, оно счастье... Не знаю, мы ждем большое пополнение, поэтому надеемся, что наше счастье будет еще больше. Благодаря этим детям, которые нас окружают, мы почувствовали себя счастливыми. Это правда. На думку навукоўцаў, ёсць і непасрэдная сувязь паміж адчуваннем шчасця і здароўем чалавека. Сакрэт даўгалецця многія бачаць менавіта ў пазітыўным настроі на жыццё. Красно. Разве может быть запрограммированное, ожидаемое, запланированное счастье? А вось з героем добравядомага савецкага фільма упэўнена могуць паспрачацца псіхолагі і кажуць, шчаслівы можна быць штодзень, калі ўспрымаць гэты стан не як канчатковую мэту. Это те минуты, когда мы испытываем какие-то прекрасные ощущения, переживания и чувства. И если человек будет рассматривать счастье, сам феномен счастья, как нечто происходящее здесь и сейчас, а не там и тогда или потом, вероятность себя ощущать счастливым будет гораздо выше. Пры гэтым шчасце катэгорыя суб'ектыўная і залежыць ад уласнага ўспрымання. Ну, не знаю, вот мое счастье стоит. Здоровая семья, успешное будущее. Солнышко светит, родные рядом. Тогда все хорошо. Да. Чтобы в доме все было хорошо. Это великое еще здоровье. Войны не было. Адчуваць ці не адчуваць сябе шчаслівым чалавекам у большасці асабісты выбар. І на пытанне «быць альбо не быць» кожны выбірае свой адказ. Еўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».